Нядзельны дзень, адпачынак з наборам станоўчых эмоцыяў, хаця, канешне, выходны не падстава, каб сыходзіць ад праблем. Вось пра што ў нашым сённяшнім выданні. Польшча імкнецца да таго, каб на 100% перакрыць магчымасць рэжыму Лукашэнкі зарабляць на мігрантах. Эстонія дасць рады з зялёнымі чалавечкамі. Страляць будуць ва ўпор. Беларусь інвестыцыйная, кволая і бесперспектыўная. Пашпарт – твар чалавека. Які гаспадар – такі дакумент. Нулевая терпливость до нелегальной миграции. Польша стояла и будет стоять на своим. Ніяких незаконных іншаземцаў на ейной территории не мусіць быць ніколі. Менавіта такі пост надрукавала на сваёй старонцы у X Міністэрства ўнутраных спраў і адміністрацыі Рэспублікі Польшча. Рашучая палітыка ўраду, рэкордныя інвестыцыі ў бяспеку межаў і сумленная служба стражнікаў гранічных прывялі да скарачэння колькасці мігрантаў на мяжы з Беларусью амаль на 96%. Калі ў першым квартале 2022 года было зафіксавана 3306 спробаў незаконнага перасечэння нашых дзяржаўных рысаў, то ў першым квартале 2026 года всяго толькі 158. Гэта вынік між іншага і часовага прыпынення дзеяння правоў на прытулак, якім злоўжывалі нелегальныя мігранты, і мы не паслабляем пільнасці далей. Інвеставалі і будзем інвеставаць у абарону нашай мяжы з Беларуссю, а таксама працягнем захоўваць часовы памежны кантроль з Літвою і Нямецчынай. Палякі маюць права адчуваць сябе ў бяспецы, знаходзячыся ў сваёй краіне, падкрэсліваецца ў паведамленні Міністэрства ўнутраных справаў і адміністрацыі. А на размову про тое, што Расія пры дапамозе беларускага войска збіраецца атакаваць Эстонію, першай з балтыйскіх краінаў, і усталёўваць там Нарвскую народную рэспубліку, паследаваў адказ Міністэрства замежных справаў гэтай краіны. У ім, у прыватнасці, падкрэсліваецца ў стылі рыторыкі лукашызму: хай толькі сунуцца, адразу будзем страляць. Эстонія не стане пасіўнай ахвярою магчымай агрэсіі з усходу. Уласная армія, саюзнікі ў рэгіёне і інвестыцыі ў абарону робяць Сталін гатовым у любы момант без прамаруджвання адказаць на кожную правакацыю. І няхай не разлічваюць, што мы будзем рабіць нейкія дыпламатычныя высілкі, калі Расія вырашыцца спраўдзіць НАТО на трываласць у балтыйскім рэгіёне. Пра гэта заявіў канцлер Міністэрства замежных справаў Эстоніі Йонатан Усевіов у інтэрв'ю папулярнай нямецкай газеце Welt am Sonntag, спецыялізаванаму аналітычнаму нядзельнаму выданню штодзённай Die Welt. Дыпламат нагадаў, што Эстонію і краіны Балтыі часам разглядаюць як проста тэрыторыю, быццам бы падатную для лёгкага нападу. Дык вось гэта не так. У нас ёсць узброеныя сілы, прычым самыя буйныя на той тэрыторыі, про якую вядзецца гутарка. І нягледзячы на невялікую квадратнасць нашых кіламетраў, мы інвестуем тыя самыя 5% ВУП у абарону, як і краіны Еўропы, і здольныя сфармаваць паўнацэнную дывізію. Калі зялёныя чалавечкі, неважна якой нацыянальнасці, расейцы, беларусы, толькі перакрочаць нашу мяжу, мы проста адкрыем па іх агонь. Усё проста. Будзем абараняць кожны дзюйм нашай тэрыторыі. Дыпламат таксама адзначыў, што Талін гадамі дамагаўся пашырэння прысутнасці саюзных сілаў НАТО ў балтыйскім рэгіёне. Да таго ж гэты працэс працягваецца. Спадар Усевіов прызнае, што як пачаліся расійскія пагрозы, шэраг інвестараў перадумаў укладацца ў Эстонію. Непрыемна, калі нейкія эфемерныя атакоўнікі выклікаюць паніку ў нашых партнёраў, якія пачынаюць пераглядаць свае рашэнні. Калі гутарка заходзіць пра інвестыцыі, магу сказаць адное, заверыў Йонатан Усевіов: любы, хто інвестуе ў Фінляндыю ці Польшчу, можа з чыстым сумленнем інвеставаць і ў нас. Не кожны інвестар будзе ўкладаць свае грошы ў будынак, які зараз разбураецца і ў які трэба найбольш сродкаў укласці на аднаўленне, чым пабудаваць занова, напрыклад. Дарэчы, наконт інвестыцыяў. Белстат паведаміў, што ў 2025 годзе інвестыцыі ў асноўны капітал Беларусі прадэманстравалі упэўнены рост, павялічыўшыся на 11,3%. Асноўнымі драйверамі сталі прыватныя ўкладанні больш за 55% і актыўнае набыццё абсталявання. Агульны леташні аб'ём інвестыцыяў склаў $7,6 мільярды. Пры гэтым наўпроставыя замежныя інвестыцыі выраслі на 3,8%. Шмат гэта ці мала? Аказалася, мізер. Прафесар фінансаў Нью-Йоркскага універсітэту Асват Дамодаран склаў рэйтынг краінаў паводле ўзроўню рызыкоўнасці для інвестараў, паведамляе DFBI-IO. Рэйтынг адлюстроўвае надбаўку на рызыку па акцыях, то бок дадатковы даход, які інвестары чакаюць пры ўкладанні ў тую ці іншую краіну. Чым вышэй адсотак, тым больш небяспечна краіна ўспрымаецца інвестарамі. Улічваўся крэдытны рэйтынг дзяржаву і дадатковая стаўка па адсотках пры інвестыцыях у краіну. Да разлікаў дадавалася прэмія, якую інвестары чакаюць ад інвестыцыяў у акцыі на стабільных развітых рынках. Разрыў аказаўся
велізарным. Калі ў адных краінаў адсотак, што запытваюць інвестары, знаходзіцца ў дыяпазоне 4-5 адзінак, то ў іншых ён перавальвае за 30. Вось у Беларусі 30,9, роўна столькі ж у Венесуэлы, Лівана і Судана. Гэта самы высокі паказнік у спісе, і як адзначае Visual Capitalist, такія лічбы характэрныя для краінаў, якія знаходзяцца ў стане вайны, пад санкцыямі альбо на мяжы эканамічнага калапсу. Далей ідуць Балівія, Йемен, Куба, М'янма, Паўночная Карэя, Сірыя, Украіна і Шры-Ланка. У іх надбаўка за рызыку ў 1,5 разы ніжэйшая, 19,8%. І зусім нізкія паказнікі, то больш найменшыя рызыкі пры ўкладанні ў Польшчу ці Літву, напрыклад, 5,3, у ЗША 4,5, а ў Расію 8,1. Самы нізкі адсотак у такіх краінаў, як Нямецчына, Канада, Новая Зеландыя, Нарвегія, Швейцарыя і шэраг іншых. Усяго 19 дзяржаваў свету маюць гэты парог, ніжэйшы за 5%. Нобелеўскаму лаўрэату Алесю Бяляцкаму, як і большасці іншых палітвязняў рэжыму, анулявалі беларускі паспарт. У спадара Бяляцкага гэта асноўны дакумент. Ён меў тэрмін дзеяння да 2028 году. Пра тое паведаміў праваабарончы цэнтр «Вясна». Яны імкнуцца ўскладніць жыццё дэпартаваным палітычным зняволеным у замежжы праз такія транснацыянальныя рэпрэсіі, разрываючы сувязі з Беларусцю, сказаў Алесь Бяляцкі, але гэта дарэмна. Пра ганебную практыку беларускага рэжыму раней паведамілі каля 20 чалавек, у тым ліку праваабаронца Владзімир Лапкович, блогер Дмітрий Козлов. У інтэрв'ю Deutsche Welle пасля вызвалення 11 верасня мінулага году былы палітвязень Андрэй, які папрасіў змяніць імя, распавёў, што ягоны пашпарт раптам таксама перастаў дзейнічаць, хаця тэрмін актуальнасці дакументу афіцыйна скончваўся ў 2031 годзе. А Ілля Дубскі 30 сакавіка спраўдзіў стан свайго пашпарту ў базе дадзеных МУС Беларусі і ўбачыў, што той ануляваны. Хаця меў магчымасць карыстацца ім яшчэ да 2027 года. Значыць, вяртанне дадому для Іллі Дубскага на дадзены момант забароненая. І хоць у Беларусі не да законаў, як хваліцца рэжым, адказнасць панясуць нават тыя дробныя пашпартысткі, якія выконвалі антыканстытуцыйны загад салдафонаў Кубракова. Дарэчы, Дзяржпагранкамітэт паказаў пашпарты, з якімі беларусаў разварочвалі на мяжы. Толькі ад пачатку гэтага 2026 года памежнікі выявілі больш за 160 такіх праблемных дакументаў. Сярод іх пашпарты з пашкоджанымі плямамі, дзіркамі, надрывамі, працёртасцямі ў важных месцах. 33 беларусаў не ўпусцілі ў краіну, бо яны прад'явілі пашпарты з сапсаванымі фота альбо пячаткамі. 4 дакумента аказаліся ў базе недзейных. Яшчэ больш за 30 чалавек імкнуліся перасекчы мяжу з пратэрмінаванымі пашпартамі. Часта пасля змены прозвішча. Таксама зафіксаваныя спробы ўезду без візы альбо выпадкі выкарыстання чужых дакументаў. Усе пашкоджаныя пашпарты на мяжы забіраліся. Гэта інфармацыя ад онлайнера. Толькі не паведамляецца, якое пакаранне неслі тыя, хто загадзя ведаў, што ягоны дакумент неадпаведны, але ўсё роўна імкнуўся трапіць альбо вярнуцца ў Беларусь. Дарэчы, як выглядае пашпарт пры ультрафіолетавым асвятленні? Памежнікі показалі. Так паспорт Республики Беларусь выглядит при обычном освещении. Мы видим различные исторические достопримечательности нашей страны. Вот что видит пограничник, когда включает ультрафиолет. На страницах появляется один из народных символов – Василек. Содержатся в документе и другие элементы защиты.